Ты ўжо 6 разоў уцякаў з прыёмнай сям'і. Я магу паклапаціцца пра сябе. У 18, так. Дай ім шанс, таму што цяпер яны даюць яго табе. Гэта Білі Бэтсон? Дапамажы яму асвойтацца. З выгляду яны мілыя, але гэта не так. На самай справе тут сапраўдная гульня тронаў. Чувак, супакойся. Глядзіш на мяне, типа, чаму такі пануры? Ты інвалід, цябе ўсынавілі, радуйся. А якую суперсілу ты б хацеў? Усе мараць лятаць. Ведаеш чаму? Быць як мага далей ад такіх размоў? Не, таму што героі лётаюць. Что, твоя липовая семья за тебя не заступится? Гей! О, прабач, калі ласка. Учай! Хапай яго! З дарогі! Білі Бэтсон, я обрав тебе, ты чемпион. Гей? Скажи мое имя, как мои силы перешли до тебе. Але я не ведаю ваше імя. Шазам. Вы серьезно? Говори! Добра! Шазам? Это я, Білі! Што здарылася? З усіх моих знаёмых ты адзін ведаеш нешта пра маскі, плашы і герояў. Магу я? А, так, так. Прикол, ага. Якія твае суперсілы? Суперсілы? Я нават не ведаю, як у гэта папісаць. У тебе есть суперсила! Лётать можешь? Усё добра? Скажи что-небудь. Ау. Такое страховка не покрые. Твой телефон зараженный, и твой так само. Что за... Ты типа злыдей, так? Шазам! Спадары! Ты кули непробивальный! Ага, чмуреть можно. Вам хана. Пробачьте за окно! Калі ласка, за допомогу со злодіями! Гей, красуня, а я супергерой.